Вітаю спадарства, гэта жывы эфір, інфармацыйна-публіцыстычная праграма «Студыя Белсат». З вами Вітал Ціўчык і вось галоўныя тэмы нашага выдання. Учора 7 харугваў на чале са шляхціцам, а сёння ўжо 20 тэрарыстычных груповак у Беларусі. Лукашенко грыміць на саміце кіраўнікоў спецслужбаў СНД. Чарговая імітацыя выбараў. Ціхановская кажа байкатаваць і не ісці. А арганізацыя «Сумленныя людзі» байкатаваць, але ісці. Што да чаго, распытаем у прадстаўніка аб'яднання. Расія зноў масавана абстраляла ўкраіну. Пуцін анансуе працяг агрэсіі, а ў Брусэлі паседжанне Еўрапейскай рады, дзе абмяркоўваюць, ці пачнуць працэс уступлення ўкраіны ў еўрапейскі звяз. Будуць і іншыя тэмы, заклікаю застацца на бліжэйшую гадзіну разам. Шановное спадарства, як заўсёды заклікаю падпісвацца на наш тэлеграм-канал, калі гэта для вас бяспечна. Там вы знойдзеце самыя актуальныя навіны, цікавую аналітыку, відэа ды фотафакты. Падпісвайцеся, калі ласка, на нашыя профілі ў іншых сацыяльных сетках. Заклікаю да актыўнасці ў каментарах пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Алгарытмы пляцоўкі працуюць такім чынам, што чым больш лайкаў, тым большая колькасць беларусаў бачыць праўдзівую інфармацыю. Памятайце, калі ласка, пра сваю ўласную бяспеку і дзякую, што застаецеся з намі. Рэжым Лукашэнкі бачыць актыўнасць замежных спецслужбаў у Беларусі. Пра гэта сам узурпатар заявіў на нарадзе з кіраўнікамі выведак краінаў СНД, што сёння прайшла ў Менску. Паводле Лукашэнкі, замежныя спецслужбы не проста працуюць у Беларусі, а робяць гэта ўсё больш агрэсіўна. К нам забрасывают не просто шпионов, а уже агентов-террористов. Пытаются создать экстремистские ячейки, формируют некие полки, из наших беглых привлекают наемников. З падрабязнасцяў толькі некаторыя лічбы. Гэтак Лукашенко паведаміў, што пры суудзеле Расіі ўжо затрымалі 20 тэрарыстычных групаў. І быццам гэтыя фармаванні перадусім рыхтаваліся да аперацыяў на тэрыторыях абедзвюх краінаў. Пры гэтым Беларусь яны разглядаюць як, цытата, «санітарны кардон», праз які можна пайсці на Маскву. На ўздагон Лукашенко прыгадаў самыя гучныя выпадкі ў Беларусі за апошні час. У тым ліку атаку на расійскі вайсковы самалёт у Мачулішчах, страляніну ў горадні і дыверсіі на чыгунцы. Напярэдадні імавернымі тэрактамі, што рыхтуюцца за межамі нашай краіны, пужаў КДБ. Старшыня камітэту Іван Церцель заявіў, што ім вядома пра дзейнасць 7 харугваў у Польшчы. Самым агрэсіўным ён назваў беластоцкае падраздзяленне, якім быццам кіруе выпускнік вайсковай акадэміі Руслан Асадулаеў з пазыўным «Шляхціц». Прадстаўнікі беластоцкага падраздзялення паспалітага рушэння, пра якое імаверна казаў Церцель, інфармацыю ад КДБ назвалі цалкам састарэлай, піша выданне «Зеркала». А ў барацьбе з так званымі тэрарыстамі рэжым Лукашэнкі робіць пэўныя захады і на заканадаўчым узроўні. Праект паправак у адпаведныя законы, які Палата прадстаўнікоў прыняла яшчэ 7 снежня, нарэшце апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-парталі. Што зменіцца? Паводле дзейнага закону аб органах дзяржаўнай бяспекі працаўнікі КДБ могуць выкарыстоўваць зброю ў любых сітуацыях, якія нясуць пагрозу. Але ёсць шэраг забаронаў. КДБ не можа адкрываць агонь, калі ёсць натоўп і могуць пацярпець староннія людзі. Таксама забаронена страляць у кірунку сховішчаў з вогня або выбухова-небяспечнымі рэчывамі. У новым законе, які набудзе моц 1 студзеня наступнага года, гэтых 2 пунктаў няма. Застанецца толькі адно абмежаванне на выкарыстанне зброі ў дачыненні жанчын, людзей з яўнымі прыкметамі інваліднасці і непаўнагадовых. Аднак рэжым дазволіў працаўнікам КДБ страляць і ў гэтых асобаў, не толькі калі яны здзяйсняюць узброены групавы напад, а таксама, калі, цытата, «аказваюць узброены супраціў і пры іншых дзеяннях, што пагражаюць жыццю і здароўю грамадзянаў». Спіс такіх дзеянняў можа быць вельмі шырокі. Шэраг зменаў закрануў і закон аб барацьбе з тэрарызмам. Гэтак КДБ будзе каардынаваць дзейнасць усіх астатніх профільных ведамстваў, то бок МУС, узброеных сілаў ды іншых. Выключэнне – служба бяспекі самого Лукашэнкі.
Апроч таго, службу інкасацыі ў Беларусі змогуць прыцягваць у зону контртэрарыстычнай аперацыі. Інкасатары сярод іншага будуць ахоўваць аб'екты або суправаджаць людзей ды транспарт. Пры гэтым ім дазволілі выкарыстоўваць і фізічную сілу, і зброю. Сваім меркаваннем адносна паправак у законы, згодна з якімі гэбістам дазволяць страляць у натоўпе, у тым ліку, дарэчы, да жанчын, дзяцей і людзей з інваліднасцю, а таксама наконт іншых зменаў, сваім меркаваннем падзяліўся наш калега Зміцер Міцкевіч. Я думаю, тут, в принципе, гэта выключна пытанне фармулёвак, паколькі в любым выпадку, ну, в цяперашняй сітуацыі, в якой Беларусь знаходзіцца, ім бы і так нічога за гэта не было. То бок гэта просто цяпер узаконена, і, ну, зноў жа, мы все выдатна ведаем, якім чынам гэтыя законы выконваюцца. То бок на самой справе тут чыста тэхнічнае пытанне, што просто запісалі штосьці на паперу, каб не ўскладняць сабе лішні раз працу. Зноў жа, відавочна, што яны думаюць, што ў іх будзе такая патрэба, да? То бок яны разглядаюць, значыць, такія варыянты, і вось, значыць, яны ў сябе ў планаванні дапускаюць, што такая неабходнасць у іх з'явіцца ў бліжэйшы час. Там, я думаю, гісторыя з тым, што людзей сапраўды не хапае. То бок мы ведаем, што ў іх з кадрамі не самая добрая сітуацыя. Яна на самой справе ніколі не была ідэальнай. І насамрэч цяпер у іх таксама ўзровень кадраў істотна панізіўся. Адпаведна, відавочна, што яны будуць шукаць, якім чынам гэтыя дзіркі закрыць. Плюс, зноў жа, вось усталяванне гэтага агульнага кантролю, да, для іх з'яўляецца, ну, зноў жа, нейкім важным фактарам, да, яны хочуць паказаць, што вось кожнае ведомство, да, спрабуе здабыць нейкую іншую сферу контроля. І в Беларусі, в прынцыпе, перакрыжаваны контроль, калі аднаго чалавека могуць адначасова кантраляваць 4 ведомствы, гэта справа даволі распаўсюджаная. Адпаведна, тое, што цяпер адбываецца менавіта у гэтым кірунку, да, ну, это просто чарговае прасоўванне гэтага працэсу наперад. Паколькі гэта перакрыжаваны контроль, дубляванне функцый, гэта все тое, што Лукашенко заўжды рабіў дзеля таго, каб сваю сістэму стабілізаваць, дзеля таго, каб ні адна структура не могла набраць вялікую сілу і ўзвысіцца над астатнімі. То бок класічная гісторыя з тым вось падзяляй і ўладар. Вось ён такім чынам робіць і далей. З намі на сувязі палітычны аналітык і гісторык Александр Фрыдман. Спадар Александр, добрый вечар. Добрый вечар, спадар Звітаў. Вось таксама да вас пытанне, навошта рэжым уносіць такія папраўкі ў закон, калі мы бачым з практыкі, што за выкарыстанне зброі ў дачыненні, напрыклад, да маніфестантаў у 2020 годзе ніякога пакарання функцыянерам ані ў войску, ані ў міліцыі не было. Дык навошта тады прапісваць у законе, што вось можна страляць у натоўп? Ну, гэта, канешне, фармалізацыя, як слушна сказаў Зміцер Міцкевіч. Гэтая фармалізацыя, яна неабходная сярод тых людзей, якія будуць атрымліваць адпаведныя загады і, магчыма, будуць вагацца. Ну, не думаю, што ў сённяшняй сістэме іх сапраўды будзе шмат, але могуць быць такія людзі. Таму, калі ім паказаць адпаведныя законы, якія нібыта існуюць, якія працуюць, то яны, можа, будуць выконваць больш спакойна гэтыя загады. Гэты момант улічваецца. Ну і, канешне, яны праігрываюць розныя сцэнарыі, якія могуць адбыцца, і хутчэй гэтыя законы менавіта і трэба разглядаць як іх фантазіі, тое, што ў іх в галаве. У прынцыпе, той прынцып, які сфармуляваў Лукашенко пасля выбараў 2020 года падчас пратэстаў, зараз не да законаў, гэты прынцып ён па-ранейшаму дзейнічае. Але з рознымі сцэнарыямі яны сутыкаюцца і хаця і жадаюць зрабіць тое, каб быць падрыхтаванымі вось да такой сітуацыі. Так што яшчэ раз магу паўтарыць, гэта пра тое, што ў іх галовах. Калі вы кажаце пра тое, што лукашэнкаўцы рыхтуюцца да розных сцэнароў, ці азначаюць гэтыя змены, што яны разлічваюць на нейкае зброенае паўстанне беларусаў за свае правы? Мне падаецца, што яны яго не выключаюць. Вось Лукашенко, ён жа вядомы як канспіролог, і пасля 2020 года асабліва ён у 2020 годзе ён недаацэніў маштабы пратэстаў. Можа, калі б ён меў нейкае уяўленне пра тое, што можа адбыцца, толькі і паводзіў сябе іншым чынам падчас выбараў 2020 года, і пачалі б яны гэтую ўсю жорсткасць яшчэ раней, моваць, і Ціханаўскую бы не дапусцілі бы да выбараў. Але вось вопыт 2020 года ён застаецца цяпер. Ён гэта пабачыў, Лукашенко, ну і рыхтуецца да
всяго, што заўгодна па прынцыпу лепш мы зробім больш, чым менш. Так што калі ёсць магчым, калі трэба закруціць яшчэ вось гэтыя гайкі, ну лепш гэта закруціць альбо нават перакруціць. Вось гэта ўяўленне, што можна не дакруціць і можна памыліцца, можна пакінуць там нейкую магчымасць для супраціву, яна з пункту гледжання Лукашэнкі цалкам магчымая. Ну а ваеннае паўстанне, безумоўна, яно ў яго ў галаве, калі ты прамаўляеш гэта столькі разоў, як гэта робяць там Лукашенко, Церцель і іншыя, я не выключаю, што яны сапраўды ў гэтыя фантазіі паверылі і сыходзяць з гэтых фантазіяў. Калі кажам пра тое, якімі паўнамоцтвамі рэжым надзяляе камітэт дзяржаўнай бяспекі у барацьбе з тэрарызмам або ў тым, як яны гэта ў сабе ўяўляюць, усе іншыя сілавыя ведомствы маюць падпарадкоўвацца КДБ. Вынятак тут толькі служба бяспекі самога Лукашэнкі. На вашу думку, навошта зробленая такая цэнтралізацыя? Ці гэта азначае, што, не ведаю, Церцель выйграў нейкі ўплыў у асабістым двары узурпатара? Думаю, што сапраўды Церцель пераможца ў гэтай апаратнай гульні. Напэўна, Церцель даказаў з пункту гледжання Лукашэнкі сваю эфектыўнасць. Ну і Церцель, камітэт дзяржаўнай бяспекі, гэта тая структура, якая нам паведамляе пра розныя лічбы, там затрыманых, ячэйкі і ўсё іншае. І гэта Лукашенко разглядае як вынікі працы. Відавочна, ён лічыць КДБ моцнай і эфектыўнай структурай. Таму ён робіць ставку на КДБ. Ну, яшчэ не трэба забывацца. Лукашенко ж чалавек савецкі, з савецкай сацыялізацыі. Ён яшчэ з брэжнеўскіх, андропаўскіх часоў. І ў гэтыя часы КДБ карысталася абсалютна моцную ролю адыгрывала і мела адпаведную рэпутацыю у грамадстве. І Лукашенко, як чалавек з тых часоў, ён па-ранейшаму давярае менавіта КДБ, і КДБ для яго сёння ўжо гэта відавочна. Гэта спецслужба нумар 1. Спадар Александр, ці гэтая сітуацыя не будзе нараджаць канфліктаў унутры самой сістэмы, калі той самы Кубракоў, альбо, я не ведаю, Караеў, хто заўгодна іншы з сілавога блоку не захоча падпарадкоўвацца таму самому Церцелю? Я думаю, што і Кубракову і ўсім астатнім гэта вельмі непрыемна, канешне, тое, што Церцель выйшаў пераможцам, так бы мовіць, з гэтай гульні. Но я бы не разглядаў гэтых усіх фігур як самастойных. Таму вось калі Лукашенко вырашыў, што будзе так, яны будуць падпарадкоўвацца. Калі Лукашенко пабачыць, што там нейкія ёсць моманты і негатоўнасць да падпарадкавання, дык ён вельмі хутка зменіць кіраўніцтва таго ж Міністэрства ўнутраных справаў. І такі ж вопыт уже быў у лукашэнкаўскай гісторыі, калі кіраваць гэтым ведомствам прыходзілі людзі з КДБ. Так што КДБ, вось гэтая прывязанасць да КДБ, стаўка на КДБ, яна прасочваецца, яна праходзіць праз усю эпоху Лукашэнкі. Што цікава, карны орган, які бярэ свой пачатак яшчэ ў надзвычайнай камісіі, а потым праз ОГПУ, НКВД, МГБ і аж да КДБ. То бок менавіта тая інстытуцыя, на сумленне якой мільёны жыццяў падчас савецкіх рэпрэсіяў. Спадар Александр, вось мы таксама запісалі палітолага Дмітрыя Балкунца, запыталі яго пра гэтыя тэрарыстычныя пагрозы, якімі хваліцца Лукашенко, альбо пра якія заяўляю ўвесь час. І спадар Дмітрый гаворыць, што заўсёды такія пагрозы з'яўляюцца на фоне электаральных кампаній у нашай краіне. Вось давайте паслухаем, а потым вернемся да размовы. Это как раз нужно для того, чтобы накануне парламентских выборов еще раз напугать общество, что он неоднократно делал раньше. Я даже не исключаю, что белорусские спецслужбы могут провести теракты в Беларуси. Я об этом еще говорил и год, и 2 назад. В том или ином виде теракты в Беларуси проводились. Вопрос, с кем они проводились. Вот история в Мачулищах, очень странный эпизод, который, по моим ощущениям, был просто сгенерирован белорусскими спецслужбами. Так же, как история с броневиком или джипом каким-то там в 2017 году, который прорвался на границу в Украину. До сих пор ни джипа не нашли, ни водителя этого джипа. И документы, которые были опубликованы тогда, висели на сайте КГБ, они полностью удалены не только из архива КГБ на сайте, но и с архива белорусских гостелеканалов. Нету этого джипа больше, не существует. Поэтому эта история нужна была исключительно для такой промо-акции. Она была разработана белорусскими спецслужбами. Так же, как и другие какие-то эпизоды, которые неоднократно придумывались белорусскими властями. Там находили, например, у лидеров оппозиции какие-то бутылки с зажигательной смесью в кабинетах, еще где-то. То есть сейчас это то же самое может быть.
Спадар Дмітрый дастаткова так катэгарычна ацэньвае, ёсць абсалютна іншае меркаванне наконт таго, што сталася ў мачулішчах. Многія людзі, эксперты гавораць пра тое, што гэта быў сапраўды партызанскі чын беларусаў супраць расійскіх акупантаў. Разам з тым, ось Лукашенко гаворыць сёння пра гэтыя 20 груповак тэрарыстаў, якія супольна з Расіяй былі затрыманыя. Напярэдадні той самы Церцель казаў пра 7 харугваў на тэрыторыі Польшчы, беларусаў, якія трэніруюцца, каб змесці рэжым Лукашэнкі. Ці сапраўды вось гэтыя пагрозы пра гэтыя 20 груповак затрыманых так далей, ці сапраўды гэта ўсё так вось да канца выдумана? Ці ўсё ж такі можна пакінуць нейкую імавернасць, што сапраўды вось былі людзі, якія хацелі збройна супраціўляцца, ну тады мы можам зусім інакш на гэта паглядзець. Ну, прынцыпова, канешне, узброены супраціў выключаць нельга, і нам жа вядомы выпадкі і рэйкавых партызанаў, нам вядомы выпадкі, я зразумела, полк каліноўскага беларуса, якія сапраўды змагаюцца на ўкраінскім баку на фронце. Так што і прыхільнікі радыкальных метадаў змагання яны таксама прысутнічаюць. Калі мы ўсё ж такі возьмем гэты выпадак, то цікава, канешне, гісторыя з лічбамі. Тут, так бы мовіць, лічбы выдаюць. Ну вот Церцель, ён прафесіянал у тым сэнсе, што тыя лічбы, якія ён прыводзіць, ну тут прынамсі можна разважаць на гэты конт, ці гэта рэалістычна, ці не. А вось Лукашэнку такія лічбы, ну непрыгожыя, так бы мовіць, у двухкосці лічбы не задавальняюць. Ён заўсёды перабольшвае. Вось таму менавіта вось гэтая лічба ўзнікае 20, не 18, не 17, не 16. Вось павінна быць прыгожая лічба. Вось як мінімум 20. Вось менавіта 20 яны злавілі. Не 21 і не 19, і 20. Вось калі гучаць такія лічбы, а яшчэ асабліва ад Лукашэнкі, ну чалавека, які, так бы мовіць, у якога добра развіта фантазія, назовем гэта так, які ўжо шмат казаў пра розныя групоўкі, групы і фактычна ніколі нічога не дэманстраваў. Так што калі вось гэта чуеш, ну прынамсі стаўленне скептычнае. Тым больш, што ніякіх доказаў не прадстаўлена і, напэўна, прадстаўлена не будзе. Увогуле Лукашенко карыстаецца тымі самымі метадамі, падаецца, на працягу дзесяцігоддзя, увесь час запужвае. Яшчэ калі вайны не было, увесь час нешта казаў пра замежныя спецслужбы, пра тэракты і так далей. Цяпер, канешне, сітуацыя зусім іншая, бо сапраўды Расія вядзе агрэсіўную вайну супраць Украіны, расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі. Але другі момант, калі ён гэта робіць напярэдадні чарговай электаральнай кампаніі, ці гэта сапраўды ўздзейнічае неяк на грамадзянаў Беларусі? Калі раней людзі з гэтага, можа, хтосьці смяяўся, а хтосьці сапраўды верыў, то цяпер, калі, здаецца, грамадства і так вельмі моцна палярызаванае, і 2020 год паказаў, што большасць грамадзянаў выступае супраць рэжыму Лукашэнкі, то, здаецца, хтосьці паслухае па тэлевізары і кажа, ну і цудоўна, няхай больш будзе такіх так званых тэрарыстычных групаў. Безумоўна, такія людзі таксама будуць, але вось калі мы возьмем электарат Лукашэнкі, альбо тыя людзі, якія палітыкай асабліва не цікавяцца, і якім падабаецца тое, што ў Беларусі там адносна спакойныя баявыя дзеянні не распаўсюдзіліся на тэрыторыю Беларусі, то ім, калі яны гэта чуюць, ну, мабыць, улада лічыць, што яны будуць сыходзіць з таго, што вось гэтыя людзі скажуць, ну, рэжым не такі ўжо дрэнны. Прынамсі, у нас ўсё ціха і спакойна, і, мабыць, нават могуць перайсці гэтыя людзі ў пэўным сэнсе на бок рэжыма. Таму гэтая рыторыка, яна ў прапагандысцкім сэнсе, канешне, можа спрацаваць. З чым могуць быць сапраўды цяжкасці, і тут я не пагаджуся са спадаром Балкунцом, гэта пытанне ў арганізацыі тэрактаў. Канешне, калі нешта такое адбудзецца, то адразу напружанасць у грамадстве узрасце, і у Лукашэнкі з'явіцца праблема, бо сёння ён прадае гэтую сваю эфектыўнасць. У нас усё мірна, спакойна, мы працуем, у нас няма вайны. Калі нешта падобнае адбудзецца на тэрыторыі Беларусі, то ўстане, канешне, і пытанне, ну а як жа тыя ж хвалёныя беларускія спецслужбы ўсё прадухілялі, ўсё атрымлівалось. Вось 20 груповак знайшлі, 7 харугваў у Польшчы знайшлі, а вось нейкі тэрарыстычны акт прадухіліць не змаглі. І гэта у пэўным сэнсе, у прапагандысцкім сэнсе для лукашэнкаўцаў будзе праблема. Ну і калі паглядзець на сітуацыю, ну не патрэбна гэта Лукашэнку зараз. Усё тое, пра што мы ўжо тут казалі, вось гэтыя правакацыі, абвінавачанні, так, гэта ўсё было, гэта пачалося яшчэ ў 94 годзе, калі была інсцэніроўка замаху на Лукашэнку падчас яго выбарчай кампаніі. Але ён гэта робіць галоўным чынам падчас важных кампаній. І важныя кампаніі ў беларускім
сённяшнім выпадку гэта толькі адна. Гэта прэзідэнцкія выбары. Парламенцкія выбары – гэта маленькая кампанія, да якой нават сам Лукашенко асаблівай цікавасці не праяўляе. Асабліва калі ўлічыць, што тэрмін тэрарыст і экстрэміст вельмі часта развешваюць журналістам, грамадскім дзеячам у апошнія гады, ўсё гэта абсалютна дэвальвуецца і страчвае сваё першаснае значэнне. Спадар Александр, вялікі вам дзякую за гэтую размову. Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык, быў з намі на сувязі. Памятаем пра нашых палітвязняў. Актывістку і валанцёрку са Ждановіча Ольгу Залатар Губазік затрымаў у сакавіку 21 года за, цытата, актыўную пратэсную дзейнасць. Жанчына везла сваю 10гадовую дачку ў музычную школу, калі ейную машыну развярнулі гэтак званыя сілавікі і суправадзілі дадому. Пасля ператрусу спадарню Ольгу забралі ў ізалятар, а адтуль перавялі ў СІЗА нумар 1. Яе абвінавацілі ў стварэнні гэтак званага экстрэмісцкага фармавання, а пазней і ў быццам бы арганізацыі ды рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. У снежні 21 года Ользе Залатар прысудзілі 4 гады зняволення. Пакаранне палітзняволеная маці 5 дзяцей адбывае ў гомельскай калоніі нумар 4. Ольга Залатар, гераіня нашай сённяшняй рубрыкі «Жыве». Нягледзячы на высокія сцены і краты, я адчуваю сябе свабоднай. З'явілася прапанова. Яшчэ адзін варыянт дзеяння ў адзіны дзень галасавання 25 лютага. Не проста байкатаваць гэтыя псеўдавыбары, але зладзіць актыўны байкот, прапаноўвае ініцыятыва «Сумленныя людзі». Адзіны дзень галасавання прызначылі ўлады для выбараў дэпутатаў парламенту і мясцовых саветаў. На гэтыя выбары адмянілі ніжні парог яўкі выбарнікаў. То бок вынікі галасавання рэжым прызнае ў любым выпадку. Сёлета рэжым зліквідаваў усе апазіцыйныя партыі. Удзельнічаць у выбарах будуць толькі партыі, што падтрымліваюць Лукашэнку. Прадстаўніку апазіцыі балатавацца ў парламент збіраецца толькі былы старшыня зліквідаванай партыі «Зялёныя» Дмітрый Кучук. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» у жніўні дэмакратычныя сілы пастанавілі, што замест удзелу ў лукашэнкаўскіх выбарах зладзяць новыя выбары ў каардынацыйную раду. Дэмакратычныя сілы сцвярджаюць, што адзіны дзень галасавання патрэбны Лукашэнку для легітымізацыі сваёй улады пасля паразы ў 2020 годзе. Святлана Ціхановская прапанавала шэраг спосабаў рэагаваць на бязвыбары, сярод якіх пазбягаць удзелу ў любых дзеяннях рэжыму, атрымліваць інфармацыю з незалежных крыніцаў і дзяліцца ёю з блізкімі, збіраць доказы злачынстваў рэжыму і яго памагатых. Прадстаўнік ініцыятывы «Сумленныя людзі» Олег Давыдчык уже зараз у нашай студыі. Спадар Олег, вітаю вас. Добрый день. Ну, здавалася, што вось Святлана Ціхановская заявіла, трэба байкатаваць гэтыя бязвыбары, як яна назвала так званы адзіны дзень галасавання. І многія уздыхнулі з палёгкай, што нарэшце ў апазіцыі ў дэмакратычных сілах скончыліся дыскусіі, удзельнічаць і не ўдзельнічаць, што відавочна, што ў гэтай сітуацыі не ўдзельнічаць. Але ініцыятыва «Сумленныя людзі» кажа, што байкот павінен быць, але ён павінен быць актыўны. І ўсё-такі прыйсці на гэтыя ўчасткі вы прапануеце. Навошта? Нам кажется, что важно использовать этот момент, важно использовать события, которые в любом случае сильно политизируют людей, привлечет внимание, чтобы увеличить количество сторонников перемен, чтобы объяснить людям, что происходит в стране, тем, кто, может быть, отвлеклись, тем, кто, может быть, пришли новые в эту повестку, чтобы люди на своем опыте убедились, как происходят фальсификации, как нас пытаются обмануть. Нам кажется, что важно использовать этот период, чтобы побороться за умы и сердца людей. А ці мінулага досведу недастаткова, каб зразумець, што адбываюцца фальсифікацыі?
Мне кажется, что, конечно, для нас достаточно, для нас все очевидно. Если бы мы с вами там были всеми 7 миллионами избирателей, то можно было бы в целом ждать хорошего момента. Но, во-первых, минулого досвіта, время идет, подросли новые люди. Больше 200 тысяч человек, те, которые были школьниками, которые не вовлекались в повестку в 2020 году, это новое, это целый марш, который вышел на улицы, это вот целый марш новый вырос. Но даже если говорить про людей больше дорослых, то если смотреть на социологические опросы, мы видим то, что протест теряет сторонников, протест, я не знаю, просто меньше аудитории, я думаю. Может быть, просто люди боятся выказывать свою позицию. В этом причина, потому что отбываются тотальные репрессии внутри страны. Высказывать позицию так, но, я не знаю, просмотры Белсата по сравнению с 2020 годом, они растут или падают. Если смотреть социологические опросы, которые проходят, то понятно, что это речь идет про проценты, но растет доверие людей к государственным медиа. Пропаганда тратит миллионы долларов на то, чтобы заливать белорусов пропагандой. Растет, и это имеет эффект. К сожалению, если мы говорим не про наших друзей, не про наших, я не знаю, близких, а если мы говорим про 7 миллионов электората из разных городов, из разных прослоек, то, к сожалению, если не бороться за людей, то мы их будем терять. Мне здаецца, што агляды высокія тады, калі людзі маюць нейкую надзею на змены, вось калі ёсць нейкія навіны і людзі спадзяюцца, што нешта зменіцца. Калі сітуацыя адваротная, то гэтай надзеі не мае менш праглядаў. Ці удзел у гэтым фарсе дасць нейкую надзею людзям? Тут я с вами согласен, что когда есть надежда, то гораздо легче вовлекаться. Когда это 2020 год, когда все на адреналине, когда... Тогда был шанец на змены, так? И да, люди в это верили. Ну, смотрите, что мы имеем в виду шанец на змены. Если мы говорим про конкретный момент там, в этих выборах, конечно, 0 шансов. Мы одинаково это понимаем. Мы не идем туда, чтобы прямо на этих выборах там, добиться каких-то своих кандидатов или такого. Нет, мы не рассматриваем в таком ключе. Но мы рассматриваем как шанс на змены в умах каких-то отдельных конкретных людей. Шанс на то, чтобы каким-то новым, я не знаю, тысячам, десяткам тысяч, сотням тысяч, миллионам объяснить про то, что действительно происходит. Но про тот тезис я понимаю, что сейчас сложнее вовлекаться, потому что это не 2020 год. И да, сейчас все более уставшие, сейчас прошло уже 3 года. Сложно с таким же вдохновением, на такой же инициативе вовлекаться в происходящее. Но это как раз то, про что мы говорим. Поэтому важно вовлекать людей, когда все устали, когда все отвлекаются, когда проще игнорировать, когда проще закрыть, не смотреть, подождать, когда оно будет само. Вот поэтому вот в этот момент нам важно использовать событие, которое само по себе, безусловно, привлечет людей. Заражаеце вы тут энергією студыі, прызнаюся, але ўсё ж таки я ўсё роўна не магу зразумець сэнсоўнасць гэтага дзеяння. Вы прапаноўваеце прыйсці на участак, паставіць вось асадкай супраць усіх, так, на бюлетэні. Вядома, што бюлетэня не будзе хутчэй за ўсё нават фармальна альтэрнатыўных кандыдатаў, таму што альбо ў эміграцыі, альбо палітвязні, гэта ўсё зразумела. Але назіральнікаў няма. Галасы ніхто там лічыць нормально не будзе. Як вы нават докажете этой фальсификации? Тут предлагаю остановиться, не рассматривать события как выборы. Не рассматривать это не выборы, так, если там назиральники, если там кандидаты, это другое. Может это доходить? Предыдущий вопрос был немножко другой. Про то, что, зачем ходить? Простите, если я повторяюсь, чтобы бороться за людей. Люди, яны нават не адчуюць гэтага, што вось там, не ведаю, у чарзе со мной стаіць аднадумца. Як яны это адчуюць? Калісьці это былі стужкі? Это безусловно. Мы говорим про уникальный субъективный опыт человека, который вовлечется в кампанию. Это то, что за тебя никто не сделает. Если ты не получишь этот опыт, то никто за тебя его не получит. Но вот к чему я хочу вернуться, то, что мы предлагаем, вы начали, пункт 1, прийти на участок. Нет, мне кажется, что важно использовать сам момент, саму кампанию, само внимание, которое будет к этому приходить, чтобы сейчас, когда люди, в любом случае, они будут больше интересоваться происходящим, отвлекшиеся, снова поднимут головы и скажут, интересно, так, что там происходит? Для кампании и так будет стерильная, ничего ж там не допустишь никого. Вот, и от нас зависит, насколько она будет стерильная. Лукашенко хочет того, чтобы она была полностью стерильной. Давайте представим, какой идеальный расклад для режима. Это
госаппарат, чиновники проявили себя эффективно, никто не подвел, не отлажал. Со всех областей пришли цифры, которые надо. Граждане, которые правильные граждане, они пришли и проголосовали. Неправильные граждане, они никуда не пошли, они остались дома. Это идеальный сценарий. И от нас зависит, насколько в этой стерильности, в каких-то закрытых разговорах, в личных беседах, в воздухе оно будет все равно летать в Беларуси. Вот мы именно хотим разрушить эту стерильность. Мне кажется, что режиму нужна максимальная стерильность, чтобы ничего не было, чтобы все просто съели, чтобы деполитизировать, чтобы вызвать вот эту апатию, какое-то сомнение. Все, мы проиграли. Вот нам очень кажется важным использовать момент, чтобы разрушить вот эту стерильность, чтобы сделать прививку от беспомощности, от вот этого чувства, что, как говорит, я мыслю... Наадварот, не будзе гэта прышчэпка на акурат не на бездапаможнасць, а на тое, што хоць штосьці можна зрабіць. Бо людзі прыйдуць, сыдуць бессэнсоўна, якое гэта мае значэнне. Ёсць таксама прыхільнікі, якія кажуць, што ў сітуацыі, калі ў Беларусі такі татальны тэрор, калі расійскія войскі, то людзі бачаць ва ўзброеным паўстанні, так умоўна кажучы, нейкі выхад з сітуацыі. Зараз нават Святлана Ціханаўская, якая сама ўдзельнічала ў 2020 годзе ў выбарах, кажа, што не хадзіце на якія ўчасткі. А вы прапаноўваеце не слухаць яе і ўсё-такі прыйсці. Вось навошта гэты разлам? Точно мы не пропонуем не слухать Светлану Тихановскую, мы сходимся в общей позиции в том, что выборы нелегитимные, в том, что это фарс, и на самом деле, если смотреть на широту сообщения, которое мы даем, то, мне кажется, здесь мы мало с чем отличаемся от офиса Тихановской, я думаю, от всех Демсил. Мне кажется, здесь мало кто с этим спорит, то, что выборы фарс, но мы предлагаем, в чем идея активного бойкота, чтобы не просто, окей, выборы фарс, поехали дальше, все, игнорируем, ничего не происходит. Мы предлагаем и кричать об этом. Выборы, фарс, белорусы, вы понимаете, что происходит? Але хто-то мае крычаць за мяжы, мы за мяжы маем крычаць, бо калі людзі ўнутры будуць крычаць, іх пасадзяць. Говорить с родственниками, говорить с друзьями, с которыми вы в 2020 году когда-то один раз что-то вышли там на протесты, а потом перестали ходить, и вот здесь вот снова приходит вот эта вот политическая кампания, и они спрашивают, так, а что там с выборами? Это твоя возможность рассказать им, рассказать хорошо, не кричать, рассказать тихонько, убедить их, получить вот это, да проверить вообще, мне кажется, даже это какая-то личная такая сверка, не превратился ли ты в ебатьку, возмущает ли тебя происходящее. Вот как я мыслю, следовательно, я существую, если я просто офигеваю с того, что происходит, значит, я существую, значит, я жив, значит, я гражданин. Мы боремся за активное гражданское общество, чтобы люди не были пассивными, чтобы внутри у тебя было вот это вот искра несогласия, потому что если ее не будет, Лукашенко победил. Думаю, значыць, існую, але думаць сапраўды трэба, сапраўды варта. Я думаю, што кожны робіць для сябе высновы, кожны беларус таксама паслухае розныя бакі і робіць для сябе высновы. Спадар Олег, дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю. Олег Давыдчык, прадстаўнік ініцыятывы «Сумленныя людзі». Дзякуй вялікі, што пазвалі. Мы ж працягваем нашае выданне. Новыя навіны і чарговае папаўненне ў так званым спісе экстрэмістаў. МУС прызнала экстрэмісцкім фармаваннем беларускі добраахвотніцкі корпус, што бароніць Украіну ад расійскай агрэсіі. Больш навінаў у нашым наступным аглядзе. Двух былых працаўніц светлагорскага тэлеканалу «Ранак» вінавацяць у стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Аб затрыманні былой галоўнай рэдактаркі Юліі Даўлетавай і журналісткі Людмілы Андэнкі стала вядома 7 снежня. Цяпер жа сілавікі апублікавалі відэо, у якіх жанчын прымушаюць прызнацца ў стварэнні і адміністраванні ў 2020 годзе светлагорскіх тэлеграм-каналаў, што пазней былі прызнаныя экстрэмісцкім фармаваннем. Рэпрэсіі супраць незалежнага светлагорскага тэлеканалу распачаліся сёлета ў чэрвені, пасля асвятлення журналістамі ранку выбуху на светлагорскім цэлюлозна-кардонным камбінаце. Віцебскія энергетыкі скончылі рамонт на ўчастку лініі электраперадачы Віцебск-Лучоса. Здарэнне на падстанцыі адбылося ўчора ўвечары. Жыхары Віцебску распавядалі, што чулі выбух і бачылі моцны пажар. У Мінэнерга кажуць, што прычынаю аварыі на ЛЭП было кароткае замыканне, выкліканае падзеннем дрэва на электрычныя правады.
У Барысаве работнік камунальнай службы цвіком пракалоў 2 колы аўтамабілю, які замінаў вывозу смецця. У міліцыю звярнуўся ўласнік аўта, жыхар аднаго з дамоў па вуліцы Палка Нармандыя Нёман. Зламысніка знайшлі праз запісы з камераў назірання. Паводле камунальніка, яго злавала, што жыхары дому ўвесь час паркуюць свае аўты каля пад'езду, чым замінаюць вывозіць кантэйнеры са смеццем. Таму ён рашыўся на акцыю помсты. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу за хуліганства. У Менску на вуліцы Кастрычніцкай спыніла працу культурніцкая прастора «Вершы». О прычынах закрыцця каманда прасторы абяцае распавесці пазней. Апошнія 2 тыдні прастора не функцыянавала нібыта з тэхнічных прычынаў. Зімовы спорт паставілі на паўзу. Гарналыжны комплекс «Каробчыцкі Алімп» каля горадні прыпыніў працу за адсутнасці снегу. Калі для гарадзенцаў зноў адкрыюцца снежныя трасы, невядома. Прагноз надвор'я абяцае адлігу на гарадзеншчыне, прынамсі да каталіцкіх калядаў. У Расіі хапае ракетаў, каб атакаваць мірныя гарады ўкраіны, але не хапае курыных яек, каб пракарміць уласных грамадзянаў. Пра дэфіцыт і рост коштаў на яйкі падчас прэсавай канферэнцыі выказваўся Владзімір Пуцін. З ягоных словаў, вырашаць праблему будуць дзякуючы імпарту, у тым ліку з Беларусі. Што сталася прычынаю таго, што расейцы стаяць па яйкі ў даўжэзных чэргах, як у 90-е стаялі за ножкамі Буша? І ці не прывядзе масавы вываз беларускіх курыных яек на імпарт у Расею да росту коштаў і дэфіцыту ў айчынных крамах? Падрабязнасці на нашай інтэрнэт-старонцы белсат.eu. І вось што распавялі маім калегам на адной з беларускіх птушкафабрык. Цытата. «Не застанецеся без яек, не хвалюйцеся. А цэны мы ўжо 2 гады не павышаем. Гэта сацыяльна значны прадукт, і цана рэгулюецца ўрадам. Цяпер дзея 713-я пастанова, што забараняе пастаўнікам павялічваць адпускны кошт яек. Калі вы недзе пабачылі рост цэнаў, то гэта пытанне да гандлёвых сетак». Канец цытаты. Тым часам, спадарства, пераходзім да міжнародных навінаў. Пачаўся вырашальны для ўкраіны саміт Еўрапейскага звязу. На інфармацыйным парадку дня, апроч бяспекі на Блізкім Усходзе і бюджэту аб'яднанай Еўропы, пытанне пра пачатак перамоваў з Кіевам аб працэсе ўваходжання краіны ў Еўрапейскі звяз, а таксама дапамога ўкраіне на агульную суму 50 мільярдаў еўраў. Згоды аднагалоснай няма. Прэм'ер Угоршчыны Віктор Орбан заявіў, што нават будзе супраць, калі астатнія 27 краінаў прагаласуюць за. Менавіта ад Віктара Орбана залежыць, ці атрымае Украіна афіцыйнае запрашэнне да пачатку перамоваў пра ўваходжанне ў еўразвяз. Напярэдадні Брюссель пайшоў на саступку Будапешту. Еўракамісія разблакавала 10 мільярдаў еўраў в Угоршчыне на развіццё занядбаных тэрыторыяў еўразвязу. Гэтыя сродкі былі замарожаныя праз сумнеў аб'яднанай Еўропы ў незалежнасці вугорскай судовай сістэмы. Владзімір Зеленскі мяркуе, што Орбан перашкаджае пачатку перамоваў беспадстаўна. Украінскі прэзідэнт правёў шэраг сустрэчаў з міжнароднымі лідарамі і запэўніў, што Кіеў выканаў усе рэкамендацыі еўразвязу. Паводле плану, саміт мае завяршыцца 15 снежня, але не выключана, што яго могуць працягнуць. А з намі на сувязі палітолог з Украіны Яўген Магда. Спадар Яўген, вітаю вас. Вітаю. Добрый вечар. Як ва ўкраіне сочаць за самітам у Брусэлі, і ці сапраўды можа быць так, што адзін Орбан возьме ды заблакуе еўрапейскую перспективу для Києва? Ні, вже пройшла інформація про те, що Європейська комісія рекомендувала почати переговори з Молдовою та Україною про вступ до Європейського Союзу. Це, звичайно, серйозний крок, серйозна віха, серйозний успіх, але ми маємо розуміти, що ці переговори триватимуть не один рік. І вони потребуватимуть від нас серйозних кроків і серйозних перетворень насамперед всередині країни. Я не відчуваю ейфорії з цього приводу, я відчуваю радість з приводу того, що в Європейському Союзі усвідомили, що без України та, власне, і без Білорусі, і без Молдови, і без країн Західних Балкан завершення європейського проєкту буде неповним, але я розумію, що це не відбудеться за рік чи за два. На це буде потрібно набагато більше часу, хоча б з тієї простої причини, що через російську агресію Україна на сьогоднішній момент є найбіднішою країною Європи.
Калі кажам пра змены, якія таксама чакаюць Украіну, як увогуле можна рабіць нейкія вось там змены ў заканадаўстве, у палітыцы, калі Украіна вымушаная адбівацца ад расійскай агрэсіі, трывае вайна, штодня ёсць таксама разбурэнні, увогуле, ну, уласна, як увогуле выканаць еўрапейскія вымогі? Ну як виконати європейські вимоги? Ухвалювати відповідні рішення парламентом і голосувати. Тут немає нічого в цьому плані якогось екстраординарного, тому що це Україна проситься до клубу найбагатших і найвпливовіших на сьогоднішній момент держав в світі, а не навпаки. Це ми стукаємося в їх двері. Якби я захотів працювати на Белсат, мені ж треба було показати свої якісь скіли, правда? Не просто так сказати, що я Євген Магда, хочу у вас працювати. Ну, ви тепер Точно добре так їх само і показуєте, як Україна експерт. Одна справа показувати як експерт, а інша справа показувати як журналіст. Хоча, звичайно, і це не секрет, в моєму житті був і журналістський досвід. Але в будь-якому випадку я б сказав би, що це ми маємо підлаштовуватись під Європейський Союз, а не Європейський Союз під нас. Калі кажам пра еўрапейскае падтрыманне для Украіны, плануюць выдзеліць 50 мільярдаў еўраў, аднак зноў тут на перашкодзе стаіць афіцыйны Будапешт, зноў Орбан з нейкімі сваімі там аргументамі. Ёсць таксама меркаванне, што гэтая дапамога і так дойдзе да Украіны проста праз асобныя дзяржавы, не на ўзроўні інстытуцыі Еўрапейскага звязу. Ці сапраўды так ёсць, што ў прынцыпе, як бы там не стараўся Орбан, усё роўна нічога ў яго не атрымаецца, і ўсё роўна Украіна свайго даможацца. Логіка Орбана дуже проста. Він боїться конкуренції з Україною за європейські гроші. Тобто, з одного боку. З іншого боку, він хоче отримати ті гроші, які були давно обіцяні, які практично всі країни Європейського Союзу отримали після ковіду, але які не отримала Угорщина. Це друге. Третє. Я б не сказав, що цього добивається Україна. Я б сказав, що вступом України до Європейського Союзу – це елемент, і України, і Молдови – це елемент передвиборчої кампанії Європейської народної партії, а Орбан – опонент Європейської народної партії, і це теж ще один фактор в цьому сенсі. Тому я вважаю, що Україна має починати зміни і перетворення насамперед зі змін і перетворень всередині себе. Тобто, щоб у нас, ви знаєте, я для себе визначив простий критерій. Коли у нас з'являться розумні євроскептики, це буде свідчити про те, що ми дійсно наблизились впритул до Європейського Союзу. Гэта сапраўды цікавы аргумент. Спадар Яўген, хацеў бы трошкі іншую тэму закрануць. Ведаем, што трывае вайна сёння па ўсёй тэрыторыі ўкраіне, прынамсі тройчы, так, гучала паветраная трывога, былі атакі. Нават так. Ну, вось я чытаў літаральна перад эфірам, але, відаць, датычыла ўсіх абласцей, магчыма, ў Кіеве, у сталіцы яшчэ горш з гэтым. І ведаеце, вось гэты малы чалавечак у Крамлі, ён вось цынічна сёння зноў казаў пра тое, што ён там далей будзе дабівацца этой дэнацыфікацыі, так далей, дэмілітарызацыі, нейтральнай статусы і так далей. І што ён гатовы працягваць агрэсію. І адначасова Лукашенка сёння зноў абвінавачвае Украіну, гаворыць, што гэта, маўляў, прэзідэнт Зеленскі не хоча перамоваў, а Захад не так ужо і супраць. І вось і Масква, маўляў, таксама гатовая да перамоваў. Навошта вось укідваецца гэты пасыл праз Лукашэнку, і ці гэта ўвогуле неяк уплывае таксама на ўкраінскае грамадства? Спадар Вітаўт, через повагу до глядачів Белсату я не буду повторювати визначення харківських фанів стосовно Путіна. Я думаю, його і так всі знають. Тому я скажу так. Те, що сьогодні відбувалося в Москві, це було добре зрежисеровано, і воно до останнього кроку, до останнього слова. Те, що Лукашенко перетворився на геополітичного денщика Кремля, це проблема не лише білоруських демократичних сил, це проблема в тому числі України. Коли він там розповідає про затриманих терористів, про ще щось, це настільки, знаєте, нецікаво і настільки, я б сказав, штучно, що навіть говорити про це не хочеться. Але Путін, подивіться на нього, це просто пародія на людину, яка говорить, що вона може бути надзвичайно впливовою. Це пародія. Пародія після вердикту
після ордеру Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна. Коли ще президента ядерної держави вирішено було притягувати Міжнародним кримінальним судом до відповідальності за викрадення дітей? Такого ніколи не було. Тому я вам скажу, що це все було для внутрішнього користування. А Лукашенко був для того, щоб показати з одного боку Путіну, що він свій, а з іншого боку думати. Я впевнений, що Лукашенко думає про те, а як же все-таки знайти шлях якийсь на захід? Може з Туском вдасться, може ще з кимось вдасться, може ще якісь спроби будуть. Бо Лукашенко добре знає, що ключ до влади в Білорусі лежить на сьогоднішній момент не у нього на столі, а лежить в Кремлі. І це знають ті люди, які цікавляться ситуацією на пострадянському просторі. Калі кажам пра ягоныя спадзяванні на новага польскага прэм'ера, то падаецца гэта дастаткова пустое, калі мы бачым таксама, як новы міністр замежных спраў Радослаў Сікорскі піша публічна «Жыве Беларусь», называе Ціханаўскую прэзідэнтам. Незразумела, на што насамрэч Лукашенко разлічвае. Хацеў яшчэ вас запытаць наконт, калі вы самыя закранулі тэму узурпатара, вось менавіта ягоных нейкіх спадзяванняў, чаму ён не спрабуе сапраўды не ведаю, неяк злагодзіць сітуацыю і пайсці на кантакт з еўрапейскімі дзяржавамі, неяк, напрыклад, вызваліць таго самага палітвязня, прадстаўніка польскай меншасці Анджэя Пачобута, вызваліць прадстаўніка таксама украінскага медыя Дзяніса Івашына. Падаецца, што нават калі б такія былі кропкавыя рашэнні, гэта ўжо стварыла б падставу хоць для нейкіх размоваў. Я не знайомий з Анджеєм Почобутом, але знайомий з Денисом Івашиним і всіляко вболіваю за нього, це правда. Але ви знаєте, питання в іншому. Питання в тому, що в нинішній системі білоруської влади, я думаю, що ви знаєте про це навіть краще за мене, можна звільнити сьогодні одних заручників, а завтра набрати інших. Лукашенко нема довіри. Він після 2020 року цю довіру втрачав, як вона була як шагренева шкіра в відомого твору Оноре де Бальзака. Спочатку з Протасевичем, потім з мігрантами. І фактично склалася ситуація, коли Лукашенко виявився більше нікому, крім Путіна, не потрібним. Він, можливо, думав, що російське вторгнення дозволить швидко захопити Україну, але не так сталося, як згадалося. І склалася ситуація, коли Лукашенко перебуває на короткому повідку в Кремлі, він може надувати щоки на території Білорусі, але для того, щоб говорити з ним, потрібно, я б сказав так, запорукою якихось розмов з Лукашенком є поразка Путіна. Це ми маємо розуміти, що сьогодні Білорусь, на жаль, не залежить сама від себе. Вона залежить від того, як складатиметься ситуація в російсько-українській війні. І це теж потрібно розуміти. Тобто, те, що Білорусь за цей час не втрутилась таки реально в бойові дії, це плюс. Це дозволяє сподіватися на відновлення добросусідських відносин. Але те, як себе вів в цей час Лукашенко, як він був фактично мародером, це закриває всілякий шлях до розмов з ним. Я виступаю послідовно за те, щоб українська влада розвивала відносини з білоруськими демократичними силами і на формальному рівні підтримувала відносини з офіційним Мінськом, бо між нами існують дипломатичні відносини. Але ми не повинні робити вигляд, наче нам все подобається. Ми вже занадто довго робили такий вигляд. Так, Лукашенко був певний час тим, кого я називав гібридним союзником України, і це теж правда. Але я думаю, що він сам про це вже забув. У нього так багато слів і висловів, які виключають один одного, що просто навіть уявити собі неможливо. І Олександр Федута, і Валер Карбалевич про це писали ще 15 років тому. За цей час ситуація не покращилась, повірте мені. Він просто сам може сказати одне, а потім завтра інше. Тобто тут треба, щоб психіатри, не лише Змітер Щегельський, а й інші, давали свій висновок, нехай заочний, нехай очний, як хочете. Але Лукашенко на сьогоднішній момент не є людиною, яка адекватно керує Білоруссю. І він вибудував систему, і ви самі прекрасно уявляєте, як вона працює, і ваші рідні уявляють, і ваші друзі уявляють, як вона працює. Але в будь-якому випадку ми розуміємо на сьогоднішній момент, я особисто розумію, що
гасло «Живе Білорусь» – це має бути принцип європейської політики безпеки, а не принцип підтримки незалежності Білорусі. Не лише принцип підтримки незалежності Білорусі. Спадар Яўген, дзякую вам вялікі таксама за ваш аналіз, за тое, што далучыліся до нашага эфіру, нягледзячы на складаныя таксама умовы. Вось вы кажаце, што 9 разоў сёння гучала паветраная трывога, гаспадарства, вось такія рэаліі. 5 разоў гучала паветраная трывога. Такія рэаліі гаспадарства ва ўкраіне, якая адбіваецца ад расійскай агрэсіі. З намі на сувязі быў Яўген Магда, палітолог. А мы ж працягваем выданне з міжнароднымі тэмамі. Расійскі шахет упаў на тэрыторыю Румыніі паблізу гораду Грынду. Гэта быў адзін з беспілотнікаў, якімі Расія ўначы атакавала Адэскую вобласць ва ўкраіне. Пасля інцыдэнту Міністэрства замежных справаў Румыніі выклікала расійскага амбасадара ў Бухарэсце і заявіла рашучы пратэст. Пра іншыя падзеі замежжа у нашым аглядзе. У Еўрапарламенце абмеркавалі сітуацыю палітвязня Мікалая Статкевіча і прынялі чарговую рэзалюцыю з патрабаваннем вызваліць усіх палітзняволеных у нашай краіне. Непрымальна, што ўжо 307 дзён няма ніякіх звестак пра лёс вязня. Гаворка пра спадара Статкевіча, але тое ж датычыць і іншых палітычных зняволеных. Еўразвяз мусіць узмацніць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі за парушэнне правоў зняволеных, парушэнне ім асноўных законаў. Прапаноўваю таксама стварыць фонд падтрымання палітвязняў і іхных сем'яў. У сваіх прамовах аўтары дакументу звярталі ўвагу на невыносныя ўмовы ў беларускіх турмах, на неабгрунтаваны пераслед і катаванні, што чыніць рэжым. Уладзімір Пуцін правёў традыцыйную, ужо 20-ю простую лінію і прэс-канферэнцыю аб выніках года. Адной з галоўных тэмаў сустрэчы стала вайна ва ўкраіне. Пуцін заявіў, што гэтак званая спецыяльная ваенная аперацыя скончыцца, калі Расія дасягне сваіх мэтаў, а гэта, цытата, дэмілітарызацыя і дэнацыфікацыя ўкраіны. Таксама ён паведаміў, што цяпер у зоне баявых дзеянняў застаюцца амаль 620 000 расійскіх вайскоўцаў. У палаце прадстаўнікоў Кангрэсу ЗША прагаласавалі за расследаванне для імпічменту прэзідэнта Джо Байдена. За адпаведную рэзалюцыю выказаўся 221 кангрэсмен-рэспубліканец, супраць 212 дэмакратаў. Прэзідэнта абвінавачваюць у атрыманні незаконнай выгады ад бізнесу ягонага сына, Гантера Байдена. Далей прымаць рашэнне аб імпічменце будзе Сенат Кангрэсу. У Бангладэшы хваля холаду. Тэмпература ў паўночна-заходняй і заходняй частках краіны апусцілася ніжэй за 10 градусаў. Метэаралагічны дэпартамент краіны прагназуе, што такое надвор'е захаваецца бліжэйшыя дні. Таму жыхарам раяць падрыхтавацца да халадоў, а ўладам прыняць пэўныя захады. Падтрымаць беларускіх герояў, якія цяпер бароняць Украіну ад расійскай агрэсіі. Арганізацыя беларускіх нацыяналістаў «Рух» у партнёрстве з палком Каліноўскага распачала акцыю «Малюнак для героя». У яе межах арганізатары заклікаюць дасылаць дзіцячыя малюнкі, прысвечаныя беларускім ваярам, альбо малюнкі на іншую нацыянальную тэматыку. Збіраць малюнкі плануюць да 25 снежня, то бок да каталіцкіх калядаў. Потым дзіцячыя творы адправяцца ва ўкраіну да адрасатаў, беларускіх добраахвотнікаў, якія цяпер супрацьстаяць маскоўскай агрэсіі. Малыя беларусы, што жывуць у Вільні, Батумі, а таксама ў Варшаве і іншых гарадах Польшчы, могуць прынесці малюнкі асабіста. Акрамя таго, даслаць дзіцячыя малюнкі, прысвечаныя героям, можна поштай на адрас беларускага моладзевага хаба ў Варшаве. Аднак гаспадарства трэба памятаць пра тое, што пошта за адзін дзень не даставіць, разлічваць час дастаўкі, а да 25 снежня трэба прынесці гэты малюнак. А ў студыі з'явіўся Ян Рудзік, прадстаўнік арганізацыі «Рух». Вітаю цябе, Ян. Вітаю, сябры. Скажы, калі ласка, вось уласна бачу гэты спіс досыць шмат дзе можна асабіста гэтыя малюнкі прынесці ў многіх гарадах Польшчы, таксама вось у Вільні, у Батумі. Як разлічваеце, ці шмат беларускіх дзетак іхных бацькоў адгукнуцца? Я мяркую так, таму што і на акцыі «Руха» прыходзіць даволі шмат людзей. Мы ладзім многа ініцыятыў, тым больш, што вось з іншымі прасторамі. Мы, так казаць, у калабу уступілі аб гэтым. Таму мяркую так, што людзі зацікавяцца, таму што мы ўвогуле, як нам прыйшла думка аб гэтай акцыі, адзін з дзетак аднаго з нашых паплечнікаў пачаў маляваць такі вось малюначак. Гэта было вельмі прыгожа, натхняльна, і мы
мы вырашылі іншым дзеткам таксама прапанаваць зрабіць гэта, вось наладзіць такую сувязь з нашымі ваярамі, таму што я вось недавно был в Киеве. Я паразмаўляў з некаторымі байцамі там, і яны кажуць, што адчуваюць сябе сапраўды так атрыванымі трохі ад працэсу, як быццам самі сабе там. І ім першую чаргу вось не хапае ўвагі, як бы гэта дзіўна не гучала, людзі за нас там крыў праліваюць, і таму мяркую, што такі невялічкі калядны цуд будзе дарэчным. Мне падаецца, што гэта таксама працуе ў два бакі. З аднаго боку гэта падтрымае нашых герояў, нашых ваяроў, яны адчуюць, што яны сапраўды патрэбныя наймаладзейшаму пакаленню, а з другого боку гэта важна таксама для самых дзетак, каб яны, калі растуць беларусамі, ведалі, што ім ёсць каму абараніць, так, што вось ёсць беларускія вайскоўцы, якія ваююць ва ўкраіне, і гэта таксама вельмі добра падкрэслівае нацыянальную еднасць. Канешне, гэта можна сказаць такую выхаванчую таксама опцыю мае, таму што зараз мы ладзім гэтую акцыю ў першую чаргу праз дыяспару, вось, і мабыць некаторыя тут губляюцца, гэта такі чарговы повод нагадаць першую чаргу самім сабе аб сваёй беларушчыны, адчуць такое кам'юніці, тое, што мы не адні, тое, што наша змаганне працягваецца, тое, што ў нас ёсць героі, якія ваююць, тое, што мы частка беларускай нацыі, дзе бы мы не знаходзіліся, тое, што ў нас адзіныя мэты, і таму для дзетак гэта таксама будзе вельмі карысна. Ці гэтая акцыя абмежавана выключна дыяспарай? Умоўна, ці ёсць магчымасць, каб чалавек, не ведаю, хтосьці знутры краіны перадаў гэтыя малюнкі ў замежжа, а яны б ужо адправіліся да ваяроў, якія змагаюцца ва ўкраіне? Я б насамрэч не рызыкаваў, таму што ўсё ж такі мы бачым, якія рэпрэсіі на Беларусі адбываюцца, і за ахвяраванні нават, напрыклад. За ахвяраванні, вось. Але ж калісьці, не ведаю, у вас ёсць які-небудзь добры кантрабандіст, які будзе там весці туды-сюды нейкія падарункі, можаце паспрабаваць яшчэ і малюнкаў для ваяроў перадаць, але толькі на ўласны страх і рызыкі. І тады толькі дзіцёнка не падпісвайце, хто аўтар. Калі кажам таксама пра дзяцей, то ведаем, што паводле кваліфікацыі ААН гэта нават да 18 гадоў. Ці ў вас ёсць нейкія абмежаванні, да якога ўзросту дзеткі могуць намаляваць гэты малюнак і перадаць вам? Няма ніякіх абмежаванняў, нават калі хтосьці сябе адчувае дзіцёнкам. Я мяркую, калі б нават я сел маляваць, ніхто б не адроздзіл. У мяне почерк такі, што мог бы сайсці так за дзіцёнка якога-небудзь. Таму, канешне, запрашаем усіх, хто сябе адчувае дзіцёнкам, малюйце, высылайце. Вось, я мяркую, што потым для дзетак таксама будзе прыемна, калі байцы дадуць нейкую справаздачу, пабачыць свой малюнак у руках у ваяра. Таму для ўсіх будзе добра. Сапраўды такі, здавалося б, можа невялікі ўчынак, але можа вельмі моцна падняць настрой для чалавека, які змагаецца, які праз вайну проста не бачыць такіх радасцяў, а гэтую калядную радасць маем таксама ім прынесці. Ян, дзякую табе вялікі, што завітаў у студыю, дзякую табе і арганізацыі за гэтую ініцыятыву. Ян Рузік, прадстаўнік арганізацыі «Рух», гэта аб'яднанне беларускіх нацыяналістаў, быў са мной сёння ў студыі. А ў Віцебску з'явіліся цмокі, снежныя скульптуры з сімвалам будучага года паводле ўсходняга календара. Стварылі на плошчы Перамогі працаўнікі віцебскіх установаў адукацыі. Давайце зірнем, як выглядаюць гэтыя агністыя і адначасова халодныя істоты. Напрыканцы выдання прапаную прыгадаць галоўныя тэмы гэтага інфармацыйнага дня.
Рэжым Лукашэнкі бачыць актыўнасць замежных спецслужбаў у Беларусі. Узурпатар паведаміў, што пры суддзеле Расеі ўжо затрымалі 20 тэрарыстычных групаў. І быццам бы гэтае фармаванне перадусім рыхтаваліся да аперацыяў на тэрыторыях абедзвюх краінаў. Пры гэтым Беларусь яны разглядаюць як, цытата, «санітарны кардон», праз які можна пайсці на Маскву. Яшчэ адна стратэгія дзеянняў на 25 лютага будучага года. Ініцыятыва «Сумленныя людзі» заклікае не проста ігнараваць гэтак званы адзіны дзень галасавання, а зладзіць актыўны байкот. Сумленныя людзі бачаць у гэтым магчымасць прыцягнуць больш людзей у шэрагі прыхільнікаў дэмакратычных пераменаў праз пераконванне, інфармаванне і тлумачэнне сутнасці рэжыму. Супрацоўнікам КДБ дазволяць страляць у натоўпе, а таксама у жанчын і людзей з інваліднасцю, калі тыя ладзяць збройны супраціў так званым сілавікам. Гэтыя папраўкі ў закон аб органах дзяржаўнай бяспекі прынялі так званыя дэпутаты палаты прадстаўнікоў. У Брусэлі пачаўся двухдзённы саміт еўразвязу. На парадку дня, апроч бяспекі на Блізкім усходзе і бюджэту Аб'яднанай Еўропы, пытанне пра пачатак перамоваў з Украінай аб уваходжанні ў еўразвяз. Пакуль пачатак працэдуры далучэння Украіны блакуе вугорскі прэм'ер Віктор Орбан. Дзвюх былых працаўніц светлагорскага тэлеканалу «Ранак» вінавацяць у стварэнні так званага экстрэмісцкага фармавання. Пра затрыманне былой галоўнай рэдактаркі Юліі Даўлетавай і журналісткі Людмілы Андэнкі стала вядома 7 снежня. Цяпер гэтак званыя сілавікі апублікавалі відэа, у якім жанчын прымушаюць прызнацца ў стварэнні і адміністраванні ў 2020 годзе светлагорскіх тэлеграм-каналаў. Гэта былі асноўныя навіны нашага чацвярга. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу ўсім добрага вечара.